Са старажытных часоў на шчытах ваяроў сталі з'яўляцца малюнкі. Яны распавядалі пра род і славу ўладальніка шчыта. У сярэднявечнай Еўропе рыцарскія знакі адрознення сталі называцца гербамі. З 13 стагоддзя па так званаму Магдыбургскаму праву гербамі сталі карыстацца гарады, якія атрымоўвалі права на самакіраванне. На тэрыторыі Беларусі першыя гарадскія гербы з'явіліся ў сярэдзіне 16 стагоддзя. У сярэднявеччы Мінск быў горадам майстроў. Тут жылі і працавалі розныя рамеснікі. Па адной з легенд у пачатку 16 стагоддзя жыхары Мінска сталі сведкамі незвычайнай падзеі. У водах Свіслачы з'явілася ікона Божай Маці. Цудатворная сіла, якой яна валодала, вылечвала хворых і прасвятляла душы вернікаў. На горад неаднаразова нападалі іншаземцы, якіх вабіла багацце гаражан. Вытрымаць шматлікія аблогі гараджанам дапамагала ікона. Кожны раз яна ўставала на шляху захопнікаў і сваімі дзівосамі не дазваляла ворагам авалодаць горадам. Магчыма, менавіта гэта паданне аказала ўплыў на тое, што ў 1591 годзе адначасова з правам на самакіраванне Мінск атрымаў герб з выявай Дзевы Марыі, узнесенай у неба. У 7 стагоддзі жыў багаты герцаг Губерт, які вёў разгульны лад жыцця. Але больш за ўсё Губерта захапляла паляванне. Аднойчы з ім здарылася гісторыя, якая ў корані перамяніла яго жыццё. Залаты крыж на галаве аленя Губерт палічыў Божым знакам. Ён раздаў сваё багацце бедным, а сам стаў святаром, а пазней быў нават залічаны да ліку святых. Жыхары Гродна шанавалі аленя залатым крыжом як сімвал духоўнага перараджэння. Менавіта таму ў сярэдзіне 16 стагоддзя ён стаў афіцыйным гарадскім гербам. Герб Брэста адзін з першых на Беларусі. Ён вядомы з 16 стагоддзя. Горад быў заснаваны як крэпасць, якая абараняла межы нашай дзяржавы. Яго неаднаразова спрабавалі захапіць іншаземцы.
жыхары Брэста ад малога да вялікага паўставалі на абарону роднага горада. Па аднаму з паданняў, у час адной з аблог атрымаць перамогу над ворагам абаронцам дапамаглі нябёсы. Яны даравалі апалчэнцам дзівосную стралу, якая вызначыла вынік бітвы. Гераічная гісторыя Брэста знайшла адлюстраванне ў сімволікі гарадскога герба. Ён сведчыць пра храбрасць і мужнасць абаронцаў айчыны.